На прамую лінію да старшыні абласной выканаўчай улады Анатолія Ліса ў гэтую суботу дазваніліся 29 чалавек. Амаль палова зваротаў ад брастаўчан. Паступалі званкі ад жыхароў Баранавічаў, Брэскага, Кобрынскага, Маларыцкага і іншых раёнаў. Большасць праблем, узнятых грамадзянамі, традыцыйна закранала работу камунальнай гаспадаркі, у прыватнасці рамонт і абслугоўванне жылых дамоў, добраўпарадкаванне населеных пунктаў і дваровых тэрыторый, будаўніцтва і рамонт дарог. Адзін з такіх зваротаў ад жыхароў вёскі Тэльмы-1 Брэскага раёна наконт отсутности дороги. Есть новый район застройки. Он выдавался и продавался 4 года назад. Там дорог нету. Есть только улицы. Вот как поле поделили, вот так оно и осталось. Понятно, что там сейчас грязи вот по колено, не пройти, спецтранспорт не может проехать. З гэтай праблемай жыхары Тэльмаў ужо 6 разоў звярталіся ў брэскі райвыканкам. Адказ чыноўнікаў: дарогу зробім у лістападзе. На календары снежень, але дарогі няма. Анатоль Ліс даў распараджэнне раённай уладзе выканаць сваё абяцанне. Алексей Анатольевич, вы направьте мне ответы, из райисполкома. А дальше будет следующий вариант. Если там не замерзшая, они ее будут грейдировать для того, чтобы им обеспечить проезд. Если там замерзло, значит придется подсыпать, независимо, есть у них проект, нет проекта. Мы обязаны людям обеспечивать, проезд к их, участкам. Поэтому они будут и делать, райисполком. И к Новому году все будет сделано. Адразу некалькі пытанняў закраналі работу вясковых лазняў, а дакладней іх закрыццё. Адно з такіх ад жыхароў аграградка Маліч Бярозаўскага района. В округе была одна баня, все позакрывали окружные по сельсовету, осталось у нас на Маличе, и то и закрыли. А сколько у вас людей ходит в эту баню, ходило? Человек 30, 40, 50, как когда. Хорошо, разберусь я с вашим вопросом этим, поправим. Баня надо, чтобы работала в Маличе. Анатоль Ліс адразу ж даў даручэнне Бярозаўскаму райвыканкаму адкрыць баню ў Малічы да Новага года. Прамая тэлефонная лінія кіраўніка вобласці ўпершыню праходзіла ў фармаце відэасувязі з усімі раённымі выканаўчымі ўладамі. А таму усе тлумачэнні і распараджэнні даваліся адразу па ходу званкоў. Вырашэнне некаторых пытанняў атрымлівала і канкрэтную дату, як, напрыклад, пытанне наконт работы ліфта ў доме па вуліцы Жукова ў Баранавічах. У нас в доме планово меняли лифт. Сроки у нас 12 сентября по 12 ноября. Сроки прошли, госнадзор был, лифт не приняли. В ЖЭО нашем мне ответили, что, вы знаете, опять вопросы по вашему лифту, и когда его включим, мы не знаем. На пытанне «Хто ведае?» адказ атрымаў старшыня Баранавіцкага райвыканкама. 17-го повторное предъявление Госпромнадзора этого объекта, и 21-22 запустим лифт. Это не работа. Что за 2 месяца вы не могли устранить недостатки, которые предъявлялись. Поэтому я предупреждаю вас, Юрий Анатольевич, и вы себе пометьте и проконтролируйте, чтобы у людей 21-го лифт работал. Але не толькі званкі о праблемах паступалі на прамую лінію, былі і званкі падзякі. Адно з такіх – застаноўчае рашэнне паляпшэння жыллёвых умоў ад Ольгі Сергеевны з Маларыты. Нам вернули участок. В данный момент идет оформление документов на финансирование строительства дома. И я от имени нашей семьи, от всех членов нашей семьи хочу поблагодарить вас. Спасибо, это не только моя заслуга, я помню, вы обращались. Это заслуга прежде всего местных органов власти, которые и проявили инициативу, а мы их поддержали. Поэтому, хорошо, что решился вопрос. Поэтому спасибо вам и живите счастливо в новом доме. Такія званкі – яркае сведчанне таго, што ніводнае пытанне прамой лініі не застаецца без увагі. Усе звароты старшыня аблвыканкама Анатоль Ліс бярэ на асабісты кантроль. Усяго з пачатку года на прамыя лініі да кіраўніка вобласці звярнуліся звыш 120 чалавек. Кожны 5-ы зварот вырашыўся станоўча. Значная іх частка патрабавала тлумачэнняў і кансультацый. Асобныя пытанні, якія патрабуюць прапрацоўкі, застаюцца на кантролі аблвыканкама.